Летапіс 16 стагоддзя так яго апісвае. Быў той князь вельмі прыгожы, тварам белы, шчокамі румяны, вусы толькі што прабіліся. Неваяўнічы па натуры, ён лёгка паддаваўся чужому ўплыву. Але менавіта ягонае княжанне суправаджалася цяжкімі абарончымі войнамі з маскоўшчынай і росквітам культурнага жыцця пры віленскім двары. 30 ліпеня 1492 года пасля смерці бацькі маладзейшы сын Казіміра Александр быў абвешчаны вялікім князем літоўскім. Адбылося гэта без усялякіх узгадненняў з польскай дзяржавай, на трон якой палякі пазней запрасілі старэйшага Александравага брата Яна Альбрэхта. Адразу ж новы князь выдае прывілей, у якім пацвярджаліся былыя правы і вольнасці шляхты. Акрамя гэтага, Александр цяпер не меў права без узгадненняў з панамі радаю весці дыпламатычныя стасункі, распараджацца фінансамі і прызначаць новых людзей на дзяржаўныя пасады. Вялікі князь быў вымушаны пайсці на істотнае абмежаванне сваёй улады пад ціскам магнатаў. Важнай праблемай для вялікага княства была агрэсіўная палітыка маскоўшчыны. Адразу ж пасля смерці Казіміра яна распачала вайну супраць вялікага княства літоўскага. Узрослая ваенная сіла ўсходняга суседа вымушала Александра да пошуку мірных шляхоў улагоджвання канфлікта. Вялікі князь Александр, калі пра яго казаць, найвідочней не належаў да моцных кіраўнікоў. Прыклад, выгадаваў пры двары фаварыта Міхала Глінскага, які рабіў, што хацеў, які там гвалціў правы радавітай арыстакратыі. Калі гаварыць пра знешнюю палітыку, то не быў стратэгам, працягваў памылкі свайго бацькі Казіміра, у якім плане спрабаваў вырашыць найцяжкую, найважнейшую праблему краіны, маскоўскую агрэсію, маскоўскую праблему сродкамі дыпламатыі. У той час, як трэба было па-новаму рэфармаваць дзяржаву, перастройваць дзяржаву з мэтай павелічэння яе ваеннай моцы. Тое, што потым рабіў Стэфан Баторый, калі ўжо не было выйсця. І вось гэтыя памылкі у знешняй палітыцы і, в прынцыпе, дапамаглі Маскве канчаткова заваяваць дамінаванне ў ўсходняй Еўропе, каб потым пазней, уже пасля крызісу ў пачатку 17 стагоддзя, у другой палове 17 стагоддзя аднавіць уже магутны націск на нашу зямлю. У 1494 годзе было падпісана мірнае пагадненне паміж гаспадаром вялікага княства і князем маскоўскім Іванам Васильевичам. Згодна з ім, Вяземскае княства і землі ў вярхоўях ракі Акі адыходзяць да Масквы. Акрамя гэтага, замацаваць дамову Александр вырашае дынастычным шлюбам. У 1495 годзе быў заключаны шлюб Александра з дачкой Івана III князёўнай Алёнай. Яна пераязджае ў Вільню. Аднак замест паляпшэння ўзаемадносінаў гэты шлюб толькі ускладніў іх. Маскоўскі князь працягвае ваенны ціск на нашае гаспадарства. Не без заахвочванняў Васіля III крымскія татары зрабілі свае набегі на землі Украіны і Беларусі штогадовымі. Каб узмацніць свае пазіцыі, Александр зноў шукае дапамогі ў польскага каралеўства. Была зроблена спроба замацаваць саюз з каронай на ўмовах гарадзельскай уніі. Таксама Александрам разглядаліся планы аб'яднання падданых у межах аднае канфесіі. Гэта значыць ажыццяўленне уніі паміж хрысціянствам і каталіцтвам. Усе гэтыя захады выклікалі вельмі агрэсіўную рэакцыю Масквы. Стала зразумелым, новай вайны не пазбегнуць. У 1500 годзе Іван III накіроўвае на вялікае княства літоўскае войска. Фармальнай прычынай абвяшчэння вайны стаў нібыта пераслед праваслаўных у дзяржаве Александра. У сапраўднасці гэтага, безумоўна, не было. За некалькі месяцаў маскоўскім войскам была захоплена ўсходняя частка княства. 14 ліпеня
На рацэ Ведрашы адбылася бітва. У ёй колькасна моцна саступаўшыя непрыяцелю сілы вялікага княства пад ачолам найвышэйшага гетмана Канстанціна Астрожскага былі разбітыя. Над краінай навісла сур'ёзная пагроза. У 1501 годзе у Торуне памірае нежанаты Ян Ольбрехт. Ад прапановы заняць каралеўскі трон Александр не адмовіўся, і персанальная унія двух дзяржаў зноў аднаўляецца. У 1501 годзе на Петрыкаўскім сойме былі прынятыя папярэднія умовы аб'яднання дзяржаў, так званая Мельніцкая унія, якую, аднак, не пацвердзілі паны рада. Тым часам колькасна перасяжныя маскоўскія войскі пустошаць ваколіцы Мсціслаўшчыны, Віцебшчыны і Полацчыны. Толькі ў красавіку 1503 года было заключена мірнае пагадненне, паводле якога да ўладанняў Івана III адыходзілі вялікія тэрыторыі з гарадамі Гомель, Чарнігаў, Бранск. Але пагроза татарскіх уварванняў заставалася актуальнай. У 1505 годзе татары, як саюзнікі Масквы, дайшлі да Менска, зрабаваўшы цэнтральную частку Беларусі. Толькі праз год велікалітоўскія сілы змаглі пераламіць ход гэтага супрацьстаяння. 5 жніўня 1506 года у бітве пад Клецкам дворны маршалак Міхал Глінскі з паспалітым рушаннем і найманай конніцай разбівае 12-тысячную татарскую арду. Пасля гэтай перамогі напады крымскіх татараў на Беларусь спыніліся надоўга. Памёр Александр у Вільні і пахаваны ў саборы святога Станіслава. Дзяцей у яго і князёўны Алёны не было. А значыць, пытанне пра новага гаспадара дзяржавы зноў робіцца галоўным у вялікім княстве літоўскім.